Прывітанне. Гэта бжы-бжы, смарт-пасека на каленке. З вами Михась. Сёння у нас 22 красавіка. Распавяду, што адбываецца у справах пчаліных. За сакавік, люты я падрыхтаваў усе неабходныя рамкі. На пачатку месяца з'ездзіў за вулікамі, якія я часткова ствараў сваімі рукамі. Таму у мяне зараз 10 драўляных вулляў ёсць. І што у нас цікавага? І яшчэ я вырашыў запусціць сезон, першы сезон таксама з вулікаў полістирольных. Ось я пра іх вам буду распавядаць у бліжэйшых выпусках. Таксама змог раздабыць паддоны для размяшчэння, установкі вулікаў, лажу, абарудую пасеку, набываю розныя неабходныя рэчы, напрыклад, паілкі для пчол, для гэтага трэба шклянкі, напрыклад, распальванне для дымара, для гэтага трэба такая зрэлая трухлявая карага вярбы, таксама гэты шукаю. Ну вось у такіх вось кучы мікразадачах адбываецца падрыхтоўка. Навошта я гэта раблю? Мне перш за ўсё цікава паспрабаваць сябе, ці змогуць мае рукі што-небудзь зрабіць такое звязанае з прыродай, і ці змагу я неяк суіснаваць узаемавыгадна з часткай прыроды, пчоламі. Другое, канешне, мне ёсць сямейная традыцыя, якая прыпынілася на дзядулі, таму я магу быць тым, хто яе распачне. Гэта будзе праверана гэтым летам насамрэч. І апошняе, што ж такое, я люблю эксперыментаваць, і пчолы даюць гэту магчымасць міждысцыплінарнага ўзаемадзеяння, калі ты ведаеш і біялогію, і геаграфію, і фізіку, і хімію, і розныя сацыяльныя навукі, вучышся перамаўляцца, дамаўляцца, камунікаваць з падобнымі, вучышся ездзіць на аўтамабілі, каб перавозіць усё гэта. Вось гэта ўсё апошняе прымушае мяне, канешне, не прымушае, а стымулюе мяне паспрабаваць гэтую з'яву. Таксама, да, вось я узгадаў, што вучышся розным новым рэчам, і таму апошняе з мінулага лета, гэта ўжо амаль год, я чытаю розныя кнігі, ездзіў двойчы на стажыроўку, адну ў ліпені, другую у гэтым месяцы па тыднёвай стажыроўкі, дзе глядзеў, як вопытны пчаляр працуе са сваёй пасекай, радзіўся, задаваў шмат пытанняў, атрымліваў адказы. Вось гэта ўсё так адбываецца. Накупіў шмат кніг, якія, адпаведна, чытаю не толькі звязаныя з мясцовым пчалярствам, але і замежным, у тым ліку канадскім, амерыканскім. Знайшоў кучу блогаў, іх вельмі шмат, таму гэта не можа не радаваць. Вось такое адбываецца зараз, і ў бліжэйшы час я пачну выкладаць ужо відэо непасрэдна з месца, дзе будуць развівацца асноўныя падзеі, распавядаць пра свае думкі і гэтак далей. Таму ўсіх, каму цікава, што адбудзецца далей, каму цікава, чаму я навучыўся, чаму я тэарэтычна навучыўся, як буду практычна прымяняць на практыцы, далучайцесь да канала, стаўце лайкі, і сачыце, гэта мяне будзе вельмі стымуляваць. І, канешне, магчыма, у канцы лета будзе салодкі сюрпрыз. Вядома, першы год гэта вельмі эксперыментальны і складана прадказаць, але калі будзе, вы можаце быць першы, хто паспрабуе гэта ўсё. На сёння ўсё. З вами Михась. Быў Михась, і я распавядаў пра бжы-бжы смарт-пасеку. Все, да пабачэння.